Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Працаваць разам на карысць роднай зямлі. 20 красавіка ў Беларусі прайшоў рэспубліканскі суботнік. Ключы для навасёлаў. У розных мікрараёнах Маладзечна разгорнуты будаўнічыя работы. Адметныя мясціны Беларусі вачамі маладзечанцаў. У эфіры тэлеканала МКТБ новы тэлевізійны праект пад назвай «Любімая краіна». Працаваць разам на карысць роднай зямлі. 20 красавіка ў Беларусі прайшоў рэспубліканскі суботнік. У Маладзечанскім раёне 1000 чалавек прынялі ўдзел у добраўпарадкаванні мемарыяльных комплексаў, сацыяльных аб'ектаў і тэрыторый населеных пунктаў. Працягне тэму наш карэспандэнт. Да рэспубліканскага суботніка актыўна падключыліся маладзечанцы і жыхары раёна. Удзельнічала ў навядзенні парадку кіраўніцтва раёна і дэпутацкі корпус. Асаблівую ўвагу па традыцыі ўдзялілі мемарыяльным комплексам, мясцінам баявой і воінскай славы, пахаванням воінаў і партызан часоў Вялікай айчыннай вайны. Старшыня маладзечанскага райвыканкама Павел Губко і старшыня раённага савета дэпутатаў Людміла Кананович разам з іншымі добраўпарадкоўвалі брацкія магілы савецкіх воінаў і партызан у вёсцы Красная. Знаете, у белорусского народа с давних времен, что традиционно все массовые работы выполнялись сообща толокой. И субботник – это своего рода традиция, которая продолжает древнюю толоку. И я заметил, что наш народ на эти субботники входит в настоящее последнее время, как на праздники. Это мы не только выходим поработать, пообщаться совместно, выполнить какие-то определенные работы. И он всегда проводится в апреле месяце, когда у нас есть необходимость в кратчайшее время навести порядок в наших населенных пунктах, в наших городах. После зимы в наших рабочих местах, в тех местах, где мы проживаем. Кроме того, традиционно в апреле месяце перед нашим светлым праздником 9 мая есть необходимость наши памятники привести в порядок после зимы. И, как правило, в это время еще проводятся акции, связанные с лесом. Як паведамілі ў Мінаблвыканкаме, паводле папярэдніх дадзеных, у дзень суботніка па ўсёй сталічнай вобласці сабрана больш за 1,5 мільёна рублёў. Грашовыя сродкі будуць накіраваны на рэканструкцыю, аднаўленне і бягучы рамонт мемарыяльных комплексаў месцаў баявой славы Мінскай вобласці. На выкананне работ на мемарыяльным комплексе дзецям ахвярам вайны ў Жлобінскім раёне, а таксама на стварэнне рэспубліканскага цэнтра патрыятычнага выхавання моладзі на базе кубрынскага ўмацавання Брэсцкай крэпасці. А ўвогуле у працу по навядзенні парадку уключились больше за 300 000 человек по всей столичной области. Хочу поблагодарить всех жителей Маладеченска за то, что они всегда активно принимают участие в этих субботниках, наводят порядок на своей родной земле. Это всегда приятно, поэтому спасибо всем за это. У суботу таксама прайшоў заключны дзень акцыі «Адновім лясы разам», да якой далучылася кіраўніцтва раёна, дэпутаты Маладзечанскага райсавета. Больш за 2 гектары лесу высадзілі ўдзельнікі акцыі ў гэты дзень. Дзякуючы іх працы недалёка ад Маладзечна праз колькі гадоў зашуміць хваёвы лес. Як расказалі супрацоўнікі лясгаса, працы шмат, але з пасадкай пад сілу справіцца нават навічкам у гэтай справе. У акцыі «Адновім лясы разам» прынялі ўдзел больш за 80 000 чалавек па ўсёй рэспубліцы. Папярэднія вынікі подвели и у Маладзечанскім лясгасе. Акция у нас проводится с 23 марта по 20 апреля. На сегодняшний день к нам обратилось более 20 организаций. Посадили мы 117 гектар во время акции, дополнили 53 гектара. Помощь колоссальная, конечно, от людей. Если бы не люди, очень сжатые сроки, весна неоднозначная, то холодно, то жарко, объемы большие. Вот, поэтому большое спасибо всем, кто помог нам. Ольга Трубач, Захар Артемёнок, МКТБ. Ключы для навасёлаў. У розных мікрараёнах Маладзечна разгорнуты будаўнічыя работы. Атрымаць уласнае жыллё – гэта мара многіх сем'яў, у тым ліку і нядаўніх маладажонаў. Сёння стаць гаспадаром кватэры можна з дапамогай дзяржаўнай падтрымкі, афармлення крэдыта ў банку, уласных накапленняў. Жыллё было і застаецца першачарговай задачай у планах любога дарослага чалавека. У раёне, згодна генеральных планаў, у бліжэйшыя гады з часам з'явяцца і новыя мікрараёны. На многіх будоўлях у якасці генпадраднай арганізацыі выступае адкрытае акцыянернае таварыства ПМК-212. Наяўнасць асабістага аўтапарка дазваляе знізіць затраты і паскорыць тэрміны будаўніцтва, што з'яўляецца добрай перавагай у рабоце сярод канкурэнтных калектываў. Сёння шмат работнікаў можа выконваць работы любой складанасці, пачынаючы з фундамента і заканчваючы канчатковым добраўпарадкаваннем тэрыторый. Зараз адна частка будаўнікоў занята ў 4-м мікрараёне горада.
Мы строим дом многоквартирный, жилой. Здесь будет проживать около 36 семей. На данном участке мы строим 5-й этаж. Ведутся работы по теплоизоляции наружных стен, внутренней отделки. И на 5-м этаже работают каменщики. Выполняются работы по каменным кладкам, оштукатуриванию, подделке и теплоизоляции. Примерно на объекте работает около 30 человек. Дом будет сдаваться в июле 2024 года. Усебеларуская дыктоўка «Я раскажу про перамогу» пройдзе ва ўсіх школах 3 мая. Яна стане цэнтральным мерапрыемствам праекта «Памяць пакаленняў у імя будучыні». У рамках праекта рэалізуюцца многія значныя мерапрыемствы. Адно з іх – рэспубліканская акцыя «Гісторыя перамогі ў асобах». У час яе правядзення установы адукацыі будуць збіраць і вывучаць матэрыялы аб удзельніках Вялікай айчыннай вайны, якія пражывалі або пражываюць у іх населеным пункце. Пройдзе вялікая пошукавая работа, экспедыцыі, сустрэчы з удзельнікамі падзей і іх сваякамі. Арганізатары таксама ініцыявалі правядзенне рэспубліканскага конкурсу «Наша перамога, моя сям'я». Ён накіраваны на даследаванне сямейнай гісторыі ў гады вайны. Дзеці вывучаюць дакументы, сямейныя рэліквіі і фатаграфіі, збіраюць успаміны аб сваіх прадзедах. Вынікі даследавання прапануецца аформіць у кнігу памяці і стварыць відэапраекты з успамінамі. Таксама школьнікі зробяць гірлянды для ўскладання да памятных мясцін, букеты для ветэранаў і створаць праекты тэматычных кветнікаў, прысвечаных вызваленню Беларусі. Усе школы перайдуць на новы рэжым арганізацыі харчавання да 1 верасня. Пра гэта паведаміў міністр адукацыі Андрэй Іванец. Паводле слоў міністра, за апошні год па пытаннях школьнага харчавання была праведзена сур'ёзная работа. Гэта дазволіла амаль 80% школ перавесці на новыя прынцыпы арганізацыі харчавання, якія ў мінулым годзе былі апрабаваны ў рамках выканання пілотнага праекта. Таксама міністр расказаў, што кожны тыдзень праводзіцца маніторынг меркаванняў навучэнцаў і іх бацькоў. Працуюць гарачыя тэлефонныя лініі як у аблвыканкамах, так і ў міністэрстве адукацыі. Адкрыты спецыялізаваны чат-бот па арганізацыі школьнага харчавання. Акрамя таго, немалаважны аспект – гэта культура здаровага харчавання. Школьнікам яе неабходна прывіваць з 1 класа. Таму быў запушчаны новы факультатыў – размовы аб культуры здаровага харчавання. У эфіры тэлеканала МКТБ ўжо некалькі месяцаў запар ідзе новы тэлевізійны праект пад назвай «Любімая краіна». Яго аўтары маладзечанцы, а дакладней супрацоўнікі маладзечанскага цэнтра культуры. «Любімая краіна» – гэта цыкл фільмаў пра розныя адметныя мясціны Беларусі. Асноўная ідэя – расказаць беларусам пра Беларусь, незнаёмыя факты пра знаёмыя мясціны. Аўтар праекта – Сяргей Арутюнян. Так у аўторак у 19:30 і ў сераду ў 7:30 глядзіце чарговую 4-ю серыю. Яна прысвечана Свято-Миколаевскому собору, які месціцца на тэрыторыі Брестской крэпасці. 4-й выпуск программы посвящен Свято-Николаевскому собору, который находится в самом сердце Брестской крепости. От протоиерея Виталия Хановца мы узнали историю этого храма, о том, как собор вместе со знаменитой твердыней пережил 2 мировые войны, множество правителей, не раз перестраивался, стоял в руинах и как храму вернули первоначальный облик. Сегодня это одна из крупнейших православных церквей Бреста, а также обязательный пункт в экскурсиях по мемориальному комплексу. Нам очень интересно было снимать в месте, которое буквально дышит историей и героизмом. Каждому нужно обязательно посетить его. Взрослым привести детей и объяснить им, какой страшной бывает война и какими стойкими и отважными люди. Свято-Николаевский собор в Брестской крепости является свидетелем многих героических и трагических событий, каждая из которых оставила свой след не только в каменных стенах, но и в сердцах людей. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.